Сердзіты сабака, ваўкам страва. Так легендарны Ян Караль Хаткевіч адазваўся пра маладога і гарачага турэцкага султана Асмана II. Хутка ім выпадала сустрэцца і не проста, а на полі бою. Калі ж дарадцы вялікага гетмана літоўскага казалі пра вялікую колькасць туркаў, той адно пасміхаўся. Што ж, мы палічым іх шабляй. Магчыма, 60гадовы Ян Хаткевіч здагадваўся, што гэта будзе ягоная апошняя бітва. Але ці стане яна пераможнай? Мудрасць і вайсковы талент Яна Караля Хаткевіча, гэтаксама, як і яго высокі патрыятызм, выявіліся пад Хацінам яшчэ і ў тым, што наш вялікі гетман хаваў і ад падначаленых і найперш ад непрыяцеля сваю хваробу, якая спальвала яго кожны дзень. Ён мог бы перадаць сваю булаву яшчэ на першым этапе бітвы. Але ён, каб не натхніць ворага, зрабіў гэта толькі за некалькі гадзінаў да сваёй смерці, тады, калі яму ўжо заняло мову. Недальнабачная знешняя палітыка караля Жыгемонта Вазы прывяла да таго, што дзяржава, якая знаходзілася ў стане вайны са Швецыяй і толькі скончыла чарговы авантурны паход на Маскву, знайшла сабе яшчэ аднаго ворага – магутную Асманскую імперію. Спрэчнымі тэрыторыямі сталі землі сучаснай Малдавіі. Увосень 1620 года кароннае войска ўварвалася ў Малдаўскае царства, што з'яўлялася вассалам турэцкага султана. І было дашчэнту разгромленае. У бітве загінуў нават вялікі каронны гетман. Менавіта тады Асман II ганарліва паабяцаў, што дасягне берагоў Балтыйскага мора. Это азначала новую сур'ёзную небяспеку для нашага гаспадарства. Вайна з Турцыяй для Рэчы Паспалітай была не патрэбна. Яна вынікала зноў жа з няўдалай палітыкі манарха Жыгемонта Вазы, які падтрымаў, стварыў саюз Аўстрыі. Это аўтаматычна азначала канфрантацыю з Турцыяй. Камандаванне галоўнымі сіламі войска Рэчы Паспалітай было даручана праслаўленаму ваяру Яну Каралю Хаткевічу. Ужо сталага веку ён пачуваў сябе не вельмі добра, але ачоліць войска не адмовіўся. Аб'яднанае кароннае вялікалітоўскае і казацкае войска зноў рушыла на землі Малдаўскага царства. Сілы вялікага гетмана сягалі 60 тысячаў вояў, сярод якіх было 22 тысячы вершнікаў, 5 пяхоты і каля 30 тысячаў казакаў. Войска Асмана II складалася са 100 тысячаў туркаў і каля 20 татараў, агулам жа 120 тысячаў, а значыць, у 2 разы большае за войска Хаткевіча. Это была сапраўдная арда, вялізная і бязлітасная. 2 верасня да Хаціна наблізілася амаль 100-кіламетровая калона асманскага войска. Разнамоўнага, стракатага, па-рознаму узброенага, але велізарнага. В этом войску ішлі туркі, а побач з імі ішлі арабы, румыны, малдаване, сербы з залежных ад султана земляў. Рухалася артылерыя. Артылерія у Асмана была вельмі моцная, некалькі десяткаў самых сучасных гармат абслугоўвалі найманыя італійцы.
Самой боездольной часткой этого войска, напевно, была янычарская пехота, такая фанатично воевала с христианами. И, что вельмі цікава, у гэтым войску ішлі баявыя сланы. Калі верыць некаторым аўтарам, сланоў было больш за 100. У такіх умовах Ян Хаткевіч зрабіў стаўку не на агульную сечу, а на пазіцыйную абарончую бітву. Ён размясціў сваё войска вялікім табарам каля Хоцінскага замка. За спінамі абаронцаў была шырокая рэчка Днестр, а гэта значыла, што адступаць не было куды. Але і татары не маглі зайсці ў тыл нашаму войску. Я хочу звярнуць увагу, што Хаткевіч умеў дапасоўвацца да абставінаў, умеў дапасавацца да сітуацыі. У этой сітуацыі 40 000 супраць 150, актыўна ваяваць, сустрэчныя баі, генеральная бітва ў адкрытым полі не мае сэнсу. Таму набраў абарончую тактыку, узмацнены лагер, аточаны валамі, рвамі, вылазкі, непакой, задача затрымаць марш-турак. Вось Днестр ззаду непраходны, а вось наўкол залева турэцкіх і татарскіх сціжмаў. Няма ніякай спадзеўкі на ўцёкі. Тут нам біцца і перамагчы або загінуць. Такімі словамі вялікі гетман натхняў сваіх вояў. Задачу перед войскам Ян Хаткевіч ставіў наступную – трымаць абарону і па магчымасці контратакаваць ворага. 2 верасня 1621 года авангард турэцкай арды атакаваў нашых продкаў. І пачалася сеча. І мужнасць абаронцаў была вышэй шалёнасці атакуючых. Туркі вымушаны былі адступіць, але іх магутная артылерыя не дазволіла перайсці нашым знакамітым крылатым гусарам у контрнаступ. Тое ж паўтарылася і на наступны дзень. Турэцкі султан Асман II спадзяваўся на хуткую дапамогу. Ён хваліўся, што дойдзе там да Варшавы і да Вільні. Выправіў, паўтаруся, 150 000 воінаў, але не меў доўгага запасу харчавання. Не меў цёплага адзення для воінаў, а набліжалася халодная восень. І таму задача гетмана была затрымаць турак, скаваць іх сілы, дачакацца маразоў, вылазкі актыўныя з лагера, асабліва казакаў. Гэта бліскучая тактыка, якая прынесла плён. 4 тыдні працягвалася гэтая бітва, бясконцых атаках і контратаках, артылерыйскіх абстрэлах і начных вылазках. А потым перад нашымі абарончымі валамі з'явіўся турэцкі парламенцёр. Султан Асман II прапаноўваў заключыць перамір'е. 9 кастрычніка 1621 года паміж Рэчу Паспалітай і Асманскай імперіяй была заключаная мірная дамова. Згодна з ёй султан абяцаў не нападаць на украінскія землі. Мяжа паміж дзяржавамі заставалася даваеннай. Але вялікі гетман ужо не пабачыў сваёй апошняй перамогі. Моцна хворы, амаль усёй абаронай ён кіраваў, лежачы ў ложку. А 24 верасня 1621 года, за 5 дзён до конца военных дзеянняў, Ян Караль Хаткевіч перад вайсковай радай перадаў сваю булаву короннаму падчашаму Станіславу Любамірскаму. У той же дзень вялікага гетмана не стала. Апошняя перамога вялікага гетмана Яна Караля Хаткевіча стала вызначальнай для нашага гаспадарства ў той вайне. А сам вялікі ваяр, што мужна змагаўся і перамагаў і шведаў, і маскоўцаў, і туркаў, назаўжды ўпісаў сваё імя ў нашую слаўную гісторыю.